У Берліне загінуў расійскі дыпламат. Меркавана другі сакратар расійскай амбасады выпаўз з акна будынку дыпмісіі. Інцыдэнт адбыўся пры канцы кастрычніка. Расследаванне смерці нямецкая пракуратура зрабіць не змагла з прычыны дыпламатычнага статусу загінулага. Пра іншыя навіны дня ўжо цяпер у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добры вечар. Навошта дэпутат Савіных сказаў, чый Крым? Такія каналы, як Савіных, яны звычайна выкарыстоўваюцца сапраўды для таго, каб проста агучыць нейкую ідэю, паглядзець на рэакцыю. Як заява адаб'ецца на міжнародных дачыненнях Беларусі? Залатыя запасы павялічваюцца. Не тому, што яна нешта добрае робіць, там рэформы нейкія, альбо там дзяржаўны савок пачаў працаваць, а таму, што проста попыт на суравіны, на камодытыс, на тавары традыцыйнага беларускага экспарта стабільна расце. Відэазапіс святара прызналі экстрэмісцкім. Магчыма, хацелі б яны наогул заявіць, што нават ксёндз барок, гэта імя ўласнае, ёсць экстрэмісцкім. У Беларусі парламент не вызначае замежнай палітыкі. Адказ Крамля медыям, якія падхапілі выказванне беларускага дэпутата Андрэя Савіных, што Беларусь прызнала Крым расійскім. Пытанне застанецца на паверхні, бо залежаць ад яго, прынамсі, добрасуседскія стасункі з Украінаю. Афіцыйны Кіеў ад каментароў пакуль устрымліваецца. Пра дыпламатыю, акупацыю і незалежнасць Юлія Цяльпук. Рашучы пратэст выказала МЗС Украіны Уладзіміру Пуціну за няўзгодненае наведванне Крыму, часова акупаванай тэрыторыі Украіны, і за цынічныя прамовы. Они навсегда теперь с Россией, потому что такова суверенная, свободная и непреклонная воля людей всего нашего народа. Чаго украінцы не чакалі, дык гэта жаданне Александра Лукашэнкі суправаджаць кіраўніка Крамля ў Крыме, а следам і заявы беларускага дэпутата. Справа ў тым, што Крым і дэ-факта, і дэ-юрэ даўно быў прызнаны беларускім бокам расейскім. Адзінае, чаго не было нейкай палітычнай заявы, каб фармалізаваць гэта, скажам так, да расейскай медыйнай прасторы. У пытанні Донбасу і Крыму Беларусь дагэтуль займала нейтральную пазіцыю, якая дазваляла захоўваць аптымальны ўзровень стасункаў як з Расіяй, гэтак і з Украінай у палітычных і гандлёва-эканамічных сувязях. Я боюсь, что после такого заявления Савиных разрушаются остатки пояса добрососедства, которые вокруг Беларуси существовали. Да? И ни о какой гибкости, ни о каких возможностях новых в наших отношениях с нашим южным соседом речи уже не будет. Украіна пакуль назірае за сітуацыяй, а прэсавы сакратар прэзідэнта Расіі залагоджвае, маўляў, у Беларусі парламент не вызначае замежнай палітыкі. Адно Андрэй Савіных не шараговы парламентар. Былы прэсавы сакратар замежна-палітычнага ведомства, а цяпер кіраўнік камісіі міжнародных справаў у палаце прадстаўнікоў. Пра палітычную вагу крымскага пытання выдатна ведае. Ці сапраўды выказваўся без узгаднення. Такія каналы, як Савіных, яны звычайна выкарыстоўваюцца сапраўды для таго, каб проста агучыць нейкую ідэю, паглядзець на рэакцыю, але пры гэтым мець магчымасць, калі што, гэтую ідэю адклікаць. В адрозненне, напрыклад, ад заяваў МЗС, альбо, напрыклад, самого Лукашенка, якія, відавочна маглі б мець ўжо сур'ёзныя наступствы. Гэтага не хочацца беларусам, якія за шматвектарнасць у замежнай палітыцы і за незалежнасць. Акурат такую хочуць бачыць радзіму удзельнікі Менскага форуму, прысвечанага 30 гадам незалежнасці Беларусі. Форум праводзяць з 1997 года, сёлета у вымушаным выгнанні. Мы размаўляем і пра палітычныя працэсы, і пра ідэнтычнасць, і пра адукацыю, і пра эканоміку, як будзе праз тыдзень у Варшаве. І фактычна ўсе тэмы, якія зараз важныя для цяперашняй Беларусі і будуць важныя для Беларусі будучыні. Канферэнцыі распачаліся ў Вільні, пройдуць таксама ў Варшаве, Берліне, Брусэлі, што ілюструе, як палітычныя рэпрэсіі раскідалі беларусаў з дэмакратычным густам па свеце. Галоўная тэма форуму 30 гадоў незалежнасці Беларусі. Разбор
з розных перспектываў. Гістарычная перспектыва, як гэта адбылося, калі пачаліся працэсы, якую ролю мела Беларуская Народная Рэспубліка і СССР, што адбылося 30 гадоў таму, што адбылося летась і якім будзе год 2022. Ухвалены учора расійскім і беларускім бокам інтэграцыйны дэкрэт удзельнікі форуму разглядаюць як спробу здушэння незалежнасці Беларусі. Владимир, спасибо. Наколькі сур'ёзнаю будзе інтэграцыя ў 28 галінах, залежыць ад поўнага, пакуль недаступнага зместу выпрацаваных бакамі пагадненняў. Для их практической реализации потребуется очень и очень много времени и очень много усилий, а также наличие политической воли и массы других факторов, как, к примеру, легитимность властей Беларуси для реализации всех взятых на себя обязательств. Прыхільнікі незалежнасці надалей патрабуюць правядзення справядлівых выбараў прэзідэнта Беларусі. Кажуць, падпісаныя Лукашэнкам дакументы не маюць юрыдычнай моцы. Юлія Цяльпук, Белсат. Міністэрства абароны Польшчы заявіла пра новую памежную правакацыю з боку Беларусі. Падрабязнасці ведамства апублікавала ў сваім твітары. Учора беларускі салдат спрабаваў стрэліць з сігнальнага пісталета ў бок польскіх жаўнераў. На шчасце, зброя не стрэліла. За 100 метраў 5 узброеных беларусаў спрабавалі разбурыць агароджу. Пры гэтым яны крычалі, што будуць страляць у польскіх жаўнераў. Па прыбыцці на месца дадатковых сілаў войска і памежнай аховы беларусы адышлі. Варшава не першы раз абвінавачвае афіцыйны Менск у правакацыях. Міністэрстве замежных справаў абедзвюх краінаў абмяняліся нотамі пратэсту. Пры гэтым беларускі бок назваў абвінавачанні Польшчы беспадстаўнымі і пазбаўленымі доказаў. Тым часам літоўскія памежнікі змянілі палітыку ў дачыненні да мігрантаў, затрыманых у глыбіні краіны. Зараз іх не вяртаюць у Беларусь, а затрымліваюць і пачынаюць дасудовае расследаванне. На беларускую тэрыторыю вяртаюць толькі ўцікачоў, затрыманых на памежных участках. Золатавалютныя рэзервы Беларусі за кастрычнік павялічыліся амаль на 90 мільёнаў долараў і дасягнулі больш як 8,5 мільярдаў долараў у эквіваленце. Пра гэта паведаміла прэсавая служба Нацыянальнага банку. Узмацніўся ў дачыненні асноўных валютаў і беларускі рубель. Чым выкліканая адносная стабільнасць беларускага валютнага рынку ва ўмовах палітычнага крызісу, інфляцыі ды ўсё большага міжнароднай ізаляцыі рэжыму. Владимир Старыкович. Рост золатавалютных рэзерваў абумоўлены тым, што Нацбанк купляў замежную валюту на беларускай валютнай фондавай біржы, а таксама павелічэннем кошту манетарнага золата, паведамляе галоўная фінансавая ўстанова краіны. Эксперты заўважаюць, што да такіх паказнікаў у значнай ступені спрычыніўся і міжнародны валютны фонд. Значительный вклад в рост на сегодняшний день был обеспечен за счет финансовой поддержки МВФ, которая была выдана в рамках, опять-таки, программы поддержки всем странам по борьбе с пандемией. Сёлета беларускія дэмакратычныя сілы звярталіся ў МВФ з просьбаю не вылучаць $1 мільярд Беларусі, бо рэжым можа выкарыстаць гэтыя грошы ў тым ліку на заробкі сілавікам і здушэння грамадзянскай супольнасці. Аднак на рашэнне міжнароднага валютнага фонду гэтыя звароты не паўплывалі. Ёсць і іншыя прычыны, з якіх растуць золатавалютныя рэзервы, кажа эканаміст Ярослаў Раманчук. Але сітуацыя можа змяніцца, калі пачнуць напоўніцу дзейнічаць санкцыі супраць рэжыму. Вось так шанцуе беларуская ўлада, не шанцуе не таму, што яна нешта добрае робіць, там рэформы нейкія, альбо там дзяржаўны савок пачаў працаваць, а таму, што проста попыт на суравіны, на commodities, на тавары традыцыйнага беларускага экспарта стабільна расце, ну і гэта дае вось такія рэзультаты, такія плёны. Гэтыя фактары паспрыялі стабільнасці ды нават пэўнаму росту беларускага рубля ў адносінах асноўных валютаў. Рост цен на энергосители, соответственно, укрепление российского рубля. Это влияет на укрепление белорусского рубля. Ну и вот мы видим ту ситуацию, которая существует. Но, опять-таки, насколько это продлится, если динамика белорусского рубля, она будет продолжать, как бы тенденция сохранится в сторону укрепления, да, при такой инфляции, то есть при инфляции там выше прогнозной, то это, конечно, опять-таки окажет влияние на конкурентоспособность белорусских товаров. Наши эксперты падкрэсліваюць, што грае ролю і чалавечы фактар. Сярод чыноўнікаў ёсць як і безыніцыятыўныя, арыентаваныя толькі на бяздумнае выкананне загадаў,
так і людзі іншага гатунку. Ну, калі б на месцы Калаўра быў Паркапович альбо Ермакова, мы бачылі, што было. Гэта людзі, якія вельмі павярхоўна разумелі ўзаемасувязь паміж манетарнай палітыкай і макраэканамічнай і сацыяльнай стабільнасцю. Таму яны, ведаеце, давалі грошы направа-налева. Тое, што мы бачым у сэнсе грашовай дысцыпліны, гэта сведчыць пра тэхнакратычны прафесійны падыход. Яшчэ адзін з фактараў так званай стабільнасці – высілкі атачэння Лукашэнкі для абыходу міжнародных санкцыяў. Аднак казаць, што сітуацыя ўстойлівая, зусім не выпадае. Пра гэта красамоўна сведчыць апытанні ў нашым тэлеграм-канале наконт даверу да беларускага рубля. Так, на пытанне ў нашым тэлеграм-канале «А ці давяраеце вы беларускаму рублю?» на 17-ю гадзіну вечара адказалі 2157 чалавек. З іх 2126 чалавек адказалі, што не давяраюць, і толькі 31 чалавек адказаў, што давярае беларускаму рублю. Аналітыкі сходзяцца ў меркаванні, што зніжэнне канкурэнтаздольнасці тавараў і гандлёвага сальда пацягне ўніз і курс беларускага рубля. Да канца года вялікіх хістанняў хутчэй за ўсё не адбудзецца, аднак паступовае зніжэнне зазнаем. Пагаршэнню сітуацыі на ўнутраным валютным рынку могуць паспрыяць такія фактары, як новыя локдауны і запавольванне міжнароднага гандлю з прычыны каронавіруса, інфляцыі, а таксама эканамічных санкцыяў, большая частка якіх пачне дзеяць напоўніцу з новага года. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Палітвязням Александру Івуліну, Уладзіміру Мацкевічу і Алесю Пушкіну працягнулі тэрмін утрымання ў няволі. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Мастаку Алесю Пушкіну інкрымінуюць рэабілітацыю і апраўданне нацызму. Яго будуць утрымліваць пад вартай да 30 студзеня. А спартовага журналіста Александра Івуліна, якога вінавацяць у арганізацыі або актыўным удзеле ў групавых дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, пакінуць у няволі яшчэ на 1 месяц. На такі ж тэрмін падоўжылі ўтрымання за кратамі і філосафа Уладзіміра Мацкевіча. Цяпер ягоныя матэрыялы правяраюць на прыкметы распальвання варожасці. 15 лістапада ў Менскім гарадскім судзе пачнецца разгляд судовай справы шматдзетнай маці Вольгі Залатар. Ёй пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. А палітычным зняволеным Анастасіі Крупенеч-Кандрацеву і Сергею Крупенечу сёння прысудзілі чарговыя 15 сотняў арышту. Агулам у няволі яны правядуць 126 сотняў. Цяпер за кратамі 834 палітзняволеныя. І яшчэ несуцяшальныя навіны з-за кратаў. Зняволенаму старшыню партыі БНФ Рыгору Кастусёву патрэбная тэрміновая аперацыя. У палітыка падазрэнне на рак, і цяпер штодня яму колюць 2 уколы і даюць таблеткі. А былая журналістка дзяржаўнага тэлебачання Ксенія Луцкіна пакутае на галаўныя болі, ды ляжыць у камеры з тэмператураю. Таксама за кратамі моцна захварэла валанцёрка праваабарончага цэнтру «Вясна» Тацяна Ласіца. Тэму працягне Надзея Бельская. Жыццё зняволенага палітыка Рыгора Кастусёва пад пагрозаю. Яму патрэбная тэрміновая аперацыя. Была інфармацыя пра анкалагічную хваробу. З таго ліста, што мы атрымалі, точнее, сваякі атрымалі учора, невядома, ці ёсць гэта анкалогія, ці штосьці іншае. На сённяшні дзень жа дактары нічога не кажуць. 64-гадовага кіраўніка партыі БНФ вінавацяць у спробе дзяржаўнага перавароту. Разам з ім у справе праходзяць юрыст Юрый Зянковіч і літаратуразнаўца Александр Феадута. Апошні таксама мае праблемы са здароўем. Дыябет, падагра, гіпертанія. Цяпер яшчэ сталі выпадаць зубы. А нядаўна яго вазілі на зонд. Відаць, ізноў пачаліся праблемы са страўнікам, кажа жонка Феадуты Марына Шыпко. Стан здароўя па гіпертаніі быў вельмі так крытычны. Все пігулкі выдаюць, як бы не кідаюць на произвол судьбы. Ад моцных галаўных боляў у турме пакутуе былая журналістка БТ Ксенія Луцкіна. Яе вінавацяць ва ўхіленні ад выплаты падаткаў. Следства ніяк не рухаецца. Між тым у мозгу расце пухліна, кажа ейны бацька Олег Луцкін. Адно добрая электраэнцэфалаграма показала, ні эпілепсіі, ніякіх дадатковых паталогіяў няма. Пра гэта палізняволеная паведаміла ў апошнім лісце. Цяпер у жанчыны паднялася тэмпература, даюць пігулкі, дазволілі пасцельны рэжым. Дагэтуль не верыцца, што ўсё гэта адбываецца са мною, піша Ксенія. Неяк прыснілася, што я ўдома. Субота, я гатую на кухні бліны, а мацюля спіць. Сонца свеціць. Я іду яго будзіць. Не хочацца прачынацца.
Сур'ёзныя праблемы са здароўем не замінаюць рэжыму змяшчаць людзей у турмы, не замінаюць іх катаваць. Гэта палізняволены Дмітрый Гопта. У яго разумовая адсталасць, 2 гады калоніі. Ларыся Кузьменка ўзяла за руку сілавіка, нягледзячы на дэпрэсіўны разлад і клаўстрафобію у СІЗА. Сергей Верашагін пры затрыманні трапіў сілавіку нагою в ока, 5 гадоў калоніі. Зазнае жорсткія катаванні ды здзекі, губляе зрок. Мікіта Залатароў за краты трапіў непаўнагадовым, нібыта кінуў у бок міліцыянта бутэльку, 4,5 гады калоніі, хварэе на эпілепсію. На жаль, атрымаць хоць якія звесткі з-за кратаў робіцца ўсё цяжэй. Да прыкладу, што адбываецца з тымі, каго месяц таму затрымалі за каментары ў гэтак званай справе Зельцара. Звестак няма. Ім не перадаюць перадачу, да іх не пускаюць адвакатаў. Дарэчы, заставацца ў прафесіі абаронцам можна толькі праз калегію адвакатаў. Зразумела, гэта дзяржаўны орган. Як жа паўплываць на беззаконне, якое пануе ў Беларусі? 35 краінаў-удзельніц АБСЕ актывізавалі венскі механізм у дачыненні афіцыйнага Менску. Цяпер Беларусь мусіць даць справаздачу аб сітуацыі з правамі чалавека цягам 10 дзён. Беларусь, если она хочет как-то выйти на какую-то линию нормального, внятного разговора и отношения с международными структурами, они должны на это откликнуться. 35 краінаў – гэта больш за палову ўсіх чальцоў АБСЕ. Гэткія ж дзеянні 3 гады таму выкарыстоўвалі ў дачыненні Расіі ў звязку з сітуацыяй у Чачні. Надзея Бельская, Белсат. Апошнім часам экстрэмісцкімі ўлады прызнавалі тэлеграм-каналы і старонкі ў сацыяльных сетках. Цяпер Генеральная пракуратура прызнала экстрэмісцкім відэаролік «Малітва за Беларусь» з каталіцкім святаром Вячаславам Барком. Ролік змешчаны на YouTube-канале «Настоящая Беларусь». Што ў гэтым ёсць экстрэмісцкага, я не ведаю. Чаму акурат так гучна гэта стала падана, таксама ёсць пытанне, магчыма, хацелі б яны наогул заявіць, што нават ксёндз Барок, гэта імя ўласнае, ёсць экстрэмісцкім. Хай сабе так бы і зрабілі, ўжо так было для іх прасцей. Падчас малітоўнай акцыі ў цэнтры Варшавы 17 ліпеня Вячаслаў Барок заклікаў не губляць лучнасці з Беларуссю і думаць пра вяртанне на радзіму. Летась каталіцкі святар з паселішча Расоны атрымаў 10 сотняў арышту. Яго прызналі вінаватым у прапагандзе нацызму. У чэрвені Вячаслаў Барок вымушана выехаў з Беларусі. Рэпрэсіўная сістэма б'е і па прыхільніках Лукашэнкі, сведчыць новы зліў ініцыятывы «Байпол». На перахопленым запісе тэлефоннай размовы сілавікі абмяркоўваюць, як вызваліць з изолятару на Акрэсціна затрыманага за чырвоныя красоўкі сына менскага чыноўніка. Ситуация. Приходит ко мне Микулич Андрей Владимирович, говорит, позвонил ему врач, там помогал маме его в Минской областной больнице, там хирург высшей категории работает. Говорит, сын учится в колледже связи, вышел на улицу в красных кроссовках, его хапанули, составили на него протокол. Малый в шоке, батька в шоке, там все в шоке. И батька там, да я за президента голосовал, да я, честный, а тут такая ситуация, может, до рассмотрения его где-то под зад ногой, а мы тут уже со своей стороны проконтролируем его прибытие на рассмотрение. Я услышал, пометил я его, вот. Беларусы маюць голас. Фотавыстава пад такую назву адкрылася сёння ў польскім Беластоку. Экспазіцыя распавядае пра палітычныя акцыі, грамадскія справы, мастацкія і спартовыя імпрэзы, супольныя святкаванні, якія ладзілі беларусы Беластоку цягам года. Выстава сталася своеасаблівую мастацкую справаздачаю беларускай дыяспары. Паглядзець працы можна да 28 лістапада. Гэта выстава аб нашым брацкім народзе, блізкіх нам людзях. Беласток, горадня, Польшча, Беларусь. Стагоддзі жылі мы ў адной дзяржаве, і нам вельмі важна, каб Беларусь была свабоднай і дэмакратычнай, каб развівалася так, як усе еўрапейскія краіны.
гэта выстава напамін пра тое, што мы тут цэлы год таксама падтрымлівалі тыя падзеі, якія праходзяць у Беларусі. І нават больш года гэтыя мерапрыемствы прайшлі. Вось бачым на адным са здымкаў, як адбывалася галасаванне ў амбасадзе Беларусі. Таксама і пасля ўсе тыя падзеі такія, дзе мы даведаліся адзін пра другога, бо мы раней да падзеяў прошлага года мы не ведалі адзін другога. Уяўлення фотаздымках таго, што адбывалася. І мы стараліся гэта зрабіць з рознай перспектывы. З перспектывы і акцыі, і з перспектывы нейкага сумеснага адпачынку, і з перспектывы спорту. Гэтая выстава пра тое, што жыццё поўнае, такое шматграннае, рознакаляровае. Эфір працягне праграма «Лукавыя навіны», што выкрывае хлусню і маніпуляцыю ў медыях. У аб'ектыве гэта ўсе навіны. Добрага вечара.